Унікнённа, прыгожа спяваюць жанчыны. Падгалосак званочкам узносіцца ў неба. Для таго, каб спяваць, не шукаюць прычыны. Для іх песня «Быў голад», «Кавалачак хлеба». Такія радкі, прысвячэнне фальклорнаму калектыву Хатовічы, напісала паэтка з вёскі Хатынічы Ніна Кавальчук. Добрый вечер, шановные глядачи. Меня зовут Діяна Мішчук, и у сённяшнім выпуску программы «Берасцейская скарбница» я познакомлю вас с вёскай Хатынічы Ганцавіцкага района. Спрадвеку славіліся хатынічы тым, што жылі тут дружна, шанавалі свой род. Багатая песенная спадчына, якую гадамі назапашвалі хатавяне, распавядае пра тое, як жылі продкі сучасных вяскоўцаў. У пустолях, в лапцях таких на танцы ходили, танцевали. На селе полно было хлопцев, девчат, пели до дня. Ходили, гуляли. Кошу болоті у воді. Ага, приходжу, маті каже, дохна, Марія ж казала, щоб ти в клуб нічого прийшла на репетилку. Я хліба в руку і на ходу пішла. І не втомилася. І до сих пор ходжу. Назву Хатовічы жанчыны з народнага фальклорна-этнаграфічнага калектыва выбралі зусім не выпадкова. Некалі Якуб Колас у сваім знакамітым творы на ростанях так называў вёску Хатынічы. Госці, які збіраюцца і на стол спяшаюцца, чакаюць, не дачакаюцца, калі маладую ў шлюбным убранні асобым чынам выведзе дружок. Ён трымаўся за адзін канец хустачкі, а нявеста за другі. Ой, ти молодою прийде. Треба ж наших молодих співати. Наших молодим треба поділитися. Каб добре жили, каб один одного любили, да довго пан жили, діток нагодували. Пасля кароткага пачастунку сват аб'яўляў, што трэба збірацца да вянца. 3 разы абыходзілі маладыя вакол стала і атрымлівалі бацькоўскае бласлаўленне. Бацькам катэгарычна забаранялася прысутнічаць на вянчанні ў храме. Бацькі сустракалі маладых хлебам і частавалі лыжачкай мёду, каб такім жа салодкім было іх жыццё. Каб аб'яднаць два роду ў адзін, свёкар спайваў нявестку. Знать не знал, ведать не ведал, невесткой не называл. А теперь буду знать. Буду невесткой называть. Коли ласка невестка. И знать не знала, и батьком не звала. А теперь знать буду, и батьком звать буду. Намітка і паясок для свёкра ў знак павагі і падзякі за тое, што прыняў маладую ў свой род. Адметнасцю ўсёй вясельнай урачыстасці ў вёсцы Хатынічы стаў абрад застрых маладых. Ну что ж, гости дороженькие, давайте еще раз выпьем и будем застригать наших молодых. Набор інструментаў для застрыгу нешматлікі. Патрэбныя свечкі, якія злучаліся паміж сабой асобым чынам. У место стуквают 3 свечки. Молодому одну свечку и молодой одну свечку. Это молодого свечка батько, молодий і маті. І так у место скручують. І ге само молодое. Батько, невестка, ну і маті. У месте зв'язують, обводять і зв'язують, щоб усе це було покоління, ішло воно, ішло, щоб воно не зводилося. Чырвонай паскай хрышчоная маці звязвала разам 2 свечкі. Падпальвала пасмачку валос у маладой і маладога і клала іх у хустачку. Кругавымі рухамі праводзіла над галавамі маладых. Вяскоўцы верылі ў таямнічую сілу такіх маніпуляцый. Застригці, каб любіліся добре, каб дружили, каб шкодували один одного, каб не розходилися, каб уважали все одному, кожен і любив. І все, це застриг така.
Некалі Ганна Васильевна і сама праводзіла гэты абрад, аднак застрыжаная не была, не ўзяла шлюб, а Надзея Ярашевіч усё памятае, як 43 гады таму, у дзень свайго вяселля. Пам'ятаю, що от застригали, голову прикладали, свічки ті приклеювали над окном, палили. Я ті свічки довго хранила, а всі приходять ко мені, як свічку в вухо ставила. І я ті свічки воск розтопила, щоб робити, лічити людей, кого вухо болить. І от нема вже. За полымем свячы уважліва назіралі. Лічылася, што галоўным у сям'і стане той, чыя свечка ярчэй гарыць. Неколи ж хата дерев'яна була, молоді сиділи обично проти окна і вже нагреють і приклеють, і глядять, чия свічка ярчей горить. Ой, зараз свічки горять. Та не прощай, значить, бачиш, я не буду. Добре горять. Ніхто не прымушае сучасных маладых здзяйсняць такі абрад. Падзяліцца часцінкай велізарнага скарба народнай культуры – галоўнае жаданне калектыву Хатовічы. У Хатовічах не толькі цудоўна спяваюць і танцуюць. Тут яшчэ з пакалення ў пакаленне перадаюць скарбы нацыянальнай культуры, каб не пераставала бруіцца чыстая крынічка. Напэўна, народны майстар падкасту Ніна Казак ніколі не лічыла, колькі кіламетраў посцілак і рушнікоў яна выткала. Не беруся займацца падлікамі і я. У мяне стаіць іншая задача. Сёння я паспрабую навучыцца ткаць. Быццам спявае ў руках Ніны Казак старадаўні ткацкі станок, выпраменьвае адмысловую ці нават сакральную музыку кроснаў. Яго ляскатанне і мернае парыпванне напаўняе хату своеасаблівай і чароўнай, толькі ёй зразумелай мелодыяй. Нейкая мелодыя ў гэтым ёсць. І ёсць мелодыя ткацтва гэтага ёсць. Можа, мелодыя душы, яно выкладваецца ў гэтыя ўзоры. Праца цікавая, закапляючая. Я думаю, штосьці можна параўнаць і з музыкай. Для нашых прабабуль ткацтва не было захапленнем, хутчэй зразумелай і паўсядзённай неабходнасцю. Кросны былі накшталт дамашняй фабрыкі па вытворчасці безлічы неабходных прадметаў побыту: адзення, пасцельнай бялізны, покрывак, посцілак, ходнікаў, намітак, ручнікоў. Па жаночай лініі майстэрства гэтае убіралася нібыты зматчаным малаком. Вось і дынастыя Ніны Казак налічвае ўжо 4 пакаленні ткачых. Ткаць навучылася ад маці Марыі Казак, а тая ад сваёй матулі Наталлі Канановіч. Бабуля ці матулі, яны застаўлялі вас, ці вы назіралі і паступова, крок за крокам, глядзелі і разумелі, як гэта робіцца? Адразу мне мама не давярала, можа, гэтае ткацтва. А потым, яна адыдзе, мне ж захацелася, паспрабаваць. Добра, рабі белае палатно. Так я і рабіла белае палатно. А потым паціхоньку, памаленечку і пачала брацца за ўзоры. Можа, дзе зразу і напартачыла, псавала тыя ўзоры. Але так, яно неяк само сабой і атрымалася, што я ўжо пачала і ткаць, памагаць маме. Самыя старыя кросны ў спадчыну Ніны Мікалаіўны перашлі ці то ад бабулі, ці то ад прабабулі. Зараз цяжка прыгадаць. Ладна, працуюць яны і сёння. Толькі вось некаторыя дэталі прыйшлося замяніць. А навошта ў вашай хаце ажно 3 кроснаў? То ж у нас мы, і я ткала, і дачка ткала, і внучачка, то адныя мы меншыя зрабілі толькі для паездак. Самастойна стала шчыраваць над кроснамі гадоў з 25, а на прафесійным узроўні ткацтвам пачала займацца з 2002 года ў Ганцавіцкім раённым доме рамёстваў. З ваганнямі Ніна Мікалаіўна прымала запрашэнне на працу. Не было ўпэўненасці ў тым, што ўсе зразумеюць гэтае майстэрства. Ёсць такія людзі, якія з такімі кпінамі, як смешкамі. Ай, навошта такое? Сёння ўсё можна купіць. Сёння ўсяго хапае, і гэтым займацца. Неяк мне я і сёння, напрыклад, я не магу, каб я сядзела ля тэлевізара і нічого не рабіла. Я тут то вяжу, трэба і карункі вязаць. Я думаю, як жа ж гэтыя карані, гэта ж нашае, гэта ўсё, як можна абыякавым быць да гэтага ўсяго? Спакойны і велічны вобраз гэтай палескай жанчыны так і вабіць да сябе юных наведвальнікаў яе майстэрні.
Ну, я лічу, што дзецям, якія жывуць у вашай вёсцы, пашанціла, што тут ёсць такая таленавітая майстрыха. А скажыце, шмат дзетак прыходзіць да вас павучыцца? Ну, шмат прыходзяць, но ведаеце, кажучы па праўдзе, я мануць не ўмею і не хачу. Некаторыя проста так, як пабавіць час, вроде так. А некаторыя ёсць такія дзеці, настолькі яны зацікаўлены, настолькі іх уцягвае. Ім дзецям цікава, каб выехаць і на святы розныя, на мерапрыемствы, каб яны паглядзелі, што людзі цэняць гэтае. Прыкмячаем, хлопчыкі часцей за дзяўчат імкнуцца сесці з ёй за кросны і паспрабаваць свае сілы ў гэтай справе. Вельмі дзіўна, чаму так хлопцаў вабіць гэтае рамяство? Ну, я не магу адказаць, ім жа ж цікава. Ён хочацца ў школе пахваліцца, што ён зрабіў. А я гэтай маме падару. Я на адзін дзень адной сястрычцы, другі дзень другой, а на трэці дзень на сябровачцы. У народзе кажуць, без ручніка тканага не будзе вяселля званага. Колькі вясельных ручнікоў Ніны Казак лягло пад ногі маладым, пытанне рытарычнае. Ні на адным з іх не знойдзеш узораў з часопісаў. На кожным старадаўні арнамент. Здараецца, пазычае ў суседак ручнікі з узорамі, якія раней ніколі нідзе не сустракала. Але ж не атрымліваецца выткаць і ўсё. Вымушана распускаць часам і не раз. У такіх выпадках кажуць, чалавек пашкадаваў падзяліцца ўзорам або мае цяжкую руку. У нас у беларусаў, я думаю, што няма ніякіх узораў, якія б няслі якія-то негатыўныя, штосьці на дабро, сімвалы зямлі, сімвалы жанчыны, сімвалы поля ўзаранага сонца. Яе вырабы добра вядомыя не толькі ў нашай краіне, але і ў Расіі, Германіі, Італіі, Польшы, Англіі, ЗША і Швецыі. Вось недавно прыязджала да мяне адна моя сястра. Яна жыве зараз у Бельгіі. Ну, што я ёй магу падарыць? Посцілку такую, якусь ці тую сукенку, так яна сама купіць, якая ёй больш. Ну, сваімі жукамі то яна не зробіць. Яна завязе, яна і там пахваліцца. Я думаю, што за свае падаруначкі гэтыя, за такія вот, не будзе брыдка і крыўдна мне паказаць іх і даць, і можа нехто вспомніць пасля. І гэта дае ўпэўненасць, што будзе доўжыцца ў прасторы і часе ўзорыстае палатно. Не знікнуць традыцыі палешукоў, не адыдзе ў нябыт іх унікальная культура.